Что Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае. Сужэнства – гэта жыццёвы шлях, які найчасцей выбіраецца чалавекам. Найчасцей людзі выходзяць замуж, жэняцца, чым ідуць у семінарыю, манастыр, або застаюцца жыць у самотнасці. І гэты выбар павінен быць выбарам на ўсё жыццё. І гэты выбар патрабуе адказнасці, вялікай адказнасці, ужо не толькі за сябе, але таксама за выбранага сужонка. Падчас шлюбу маладажоны кажуць адзін аднаму словы прысягі. Я бяру цябе сабе за жонку або за мужа і абяцаю захоўваць табе вернасць у шчасці і ў няшчасці, у здароўі і хваробе, а таксама любіць і шанаваць цябе ва ўсе дні жыцця майго. Гэтыя словы вельмі прыгожыя, і гэтыя словы можна сказаць толькі той асобе, якую ты сапраўды кахаеш. І гэтыя словы можа прамовіць толькі той чалавек, які сапраўды кахае, шчыра прамовіць гэтыя словы. Аднак, на жаль, гэтыя словы прысягі вельмі часта хутка забываюцца і нават парушаюцца. Перад заключэннем шлюбу, калі святар размаўляе з будучымі сужонкамі, то ён задае ім пытанне: ці дапускаеце вы развод? І, канешне ж, усе кажуць: не, які развод, мы любім адзін аднаго, мы хочам жыць з ім або з ёю. Не, мы не думаем пра развод. Аднак, на жаль, рэальнасць іншая. У сучасным свеце развод стаў нечым звычайным, нечым абыдзенным, нібыта разарванне заключанага калісьці кантракту. Распісаліся, развяліся, павянчаліся, развяліся, і людзі перастаюць бачыць у гэтым нейкую праблему. Развод становіцца такой абарончай рэакцыяй многіх людзей. Чуць што не так, все кажуць: мы разводзімся. Але, канешне, ёсць сур'ёзныя прычыны, калі людзі разыходзяцца, перастаюць жыць адзін з адным. Вельмі часта развод становіцца рашэннем, прынятым у эмоцыях, няправільным рашэннем, прынятым у эмоцыях. Калі чалавек перапоўнены злосцю, крыўдай, ён тады кажа: разводзімся, ўсё, не люблю, не хачу жыць з гэтым чалавекам, перапоўнены эмоцыямі. І на гэты момант яны не разумеюць, што развод – гэта не вырашэнне праблемаў, але уцёкі ад іх. Ці дазволена мужу разводзіцца з жонкай? Такое пытанне сёння задаюць фарысеі Езусу. І яны спасылаюцца на Майсея, кажучы, што Майсей дазволіў мужу напісаць разводны ліст. Што такое разводны ліст? Гэта быў дакумент, які мог напісаць толькі муж. Жанчына не магла напісаць разводнага ліста і аддаліць мужа. Гэта прыярытэт мужа, мужчыны. Толькі муж гэта мог зрабіць. І ён павінен быў напісаць гэты дакумент сваімі словамі.
уласным пяром, на ўласнай паперы. Не было тады фармуляраў, калі трэба было толькі паставіць подпіс, штамп і ўсё, вы разведзены. Не. Трэба было напісаць гэта уласнымі словамі, на ўласнай паперы і ўласным пяром. Праз што гэты муж поўнасцю браў на сябе адказнасць за гэты учынак. Адказваючы на пытанне фарысеяў, Езус вяртаецца да самага пачатку, да стварэння свету. Ён кажа: «Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці і злучыцца з жонкаю сваёй, і будуць двое адным целам. Таму, што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае». Езус вяртае першапачатковы вобраз сакраменту сужэнства, такім, якім яго задумаў Бог. Вернасць і неразрыўнасць. Неразрыўнасць сужэнства – гэта не закон, устаноўлены касцёлам, у чым часта касцёл абвінавачваюць, што чаму няма ў касцёле разводаў, чаму не разводзяць, чаму такі закон? Але гэта не закон, устаноўлены касцёлам, гэта сутнасць гэтага сакраменту, які устанавіў Бог. Што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае. Нельга раздзяляць тое, што стала адным цэлым, што стала адным целам. Палова – гэта не тое самае, што цэлае. Палова – гэта нешта меншае і нешта слабейшае. Бог стварае дасканалае, але, на жаль, людзі часта не цэняць гэтага, таго, што стварыў Бог, і становяцца прычынаю разводаў, развалаў, разладаў, падзелаў. Чалавек становіцца прычынай гэтаму. Сужэнства – гэта тое, што не павінна быць падзеленае. У сужэнстве не трэба шукаць прычынаў для разводаў, але ў першую чаргу трэба шукаць шляхоў да прабачэння, прымірэння і захавання той еднасці, якую заснаваў сам Бог. Што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае. Амен.